дзень, паважаныя чытачы. 25 чэрвеня гэтага года споўнілася 120 гадоў з дня нараджэння Пятруся Броўкі, народнага паэта, грамадскага дзеяча, публіцыста. Але ён нам вядомы таксама, як і празаік. Самы буйны твор яго – гэта раман «Калі зліваюцца рэкі», аб будоўлі гідраэлектрастанцый на памежжы 3 рэспублік. Алесь Іванюта, малады спецыяліст, толькі закончыў вышэйшую установу, прыязджае ў сваю вёску, дзе распачынаецца будоўля гідраэлектрастанцый. Ён мусіць перадойваць не толькі упартасць воднай стыхіі, але і зацятасць калгаснага старшыні Самусевіча, які, вядома, вораг усяго новага і да таго ж любіць яшчэ заглядаць у чарку. Гэты канфлікт развязваецца зменай старшыні. Тут відаць у гэтым рамане супярэчнасці паміж маладым і старэйшым пакаленнямі. Альбо нязгода паміж Алесем і яго старэйшым калегам Беразенцом. Тут як бы сутыкаюцца юначы максімалізм і мудрасць сталага работніка. Вобраз Адэлі Гумоўскай паказваецца ў творы як ахвяра жорсткіх сацыяльных абставін. Узаемаадносіны чалавека і прыроды. Напрыклад, у сцэне, дзе Алесь Іванюта ў думках развітваецца са старым млыном, які павінен загінуць у час будаўніцтва плаціны. Альбо як Алесь зачараваны хараством азёрнага краявіду. Рух часу ператварыў гэты твор «Калі зліваюцца рэкі» у раман-помнік. Тут ёсць тыя абмежаванні, якія накладваў на творчасць пісьменніка той час, у якім ён жыў. Апрача ўсяго іншага, гэта раман пра маладосць таго пакалення, з якімі Пятрусь Броўка звыкся сваімі памкненнямі і сімпатыямі. Напрыклад, у гісторыі кахання маладых герояў Алеся Іванюты і літоўскай дзяўчыны Анешкі Пашкевітайчы. Тут расказваецца пра рамантычныя іх адносіны. Шаноўныя чытачы, раю ўсім прачытаць гэты твор «Калі зліваюцца рэкі». Не пашкадуеце. Ён ёсць не толькі ў нашай сельскай бібліятэцы вёскі Гродзі, але і ва ўсіх бібліятэках раёна.